ранку, дівчинки і хлопчики. Привітання, сябри! Олесик спазняється. Ага. А чому, до речі? Не ведаю, я ж йому не нянька. А ось і я. Привітання. Ну, нарешті. Лесик, де ти був? На пошті лист забирав. Вот. Ух ти, от кого? От одного моєго знайомого хлопчика. Здорово, аж стоїм. Зараз довідаємося. Вара, допоможи відкрити. Ага, зараз. Так. Коли ласка, читай. Читай. Привітання, Кася, Лесик і усі доброранковці. Пише вам Ваня з Городні. Привітання, Привітання, Ваня! Мої батьки працюють на пошті, а 9 кастричника – Всесвітній день пошти. Так гэта ж сёння. Так, менавіта сьогодні. Тоді треба і батьків Вані, і усю поштову службу повіншувати зі святом. Давайте разом. 3, 4. Віншуєм! Читай далі, Лесик. Я читаю. Я хочу розказати вам про те, коли і як з'явилася пошта. Цікаво, слухаємо важливо. Давним-давно листи перевозили гонцы. Ханці. На гэту посаду подбиралися люди выносливые и моцные, бо на шляху часто подпильновывала небяспека, драпежные звяры, ці злые разбойники. Жах, які! Страшно было, оказывается, быть гэтым гонцом. Таму яны заўсёды мелі пры сабе зброю, молат ці лук са стрэлами. О, гэта правильно. Как обороняться? Яшчэ ў ганцоў быў ражок, каб абвясціць аб сваім прыбыцці. А, вось чому рожок лічиться символом пошти. Ганцы павінны былі дасканала ведаць мясцовасць і мець добрую памяць. А на что? Ты слухай, Ваня ўсё тлумачыць. Бо самыя важныя паведамленні не записываліся, а перадаваліся на словах, каб не трапілі ў чужыя рукі. Цяпер зразумела. Якая складаная і небяспечная была праца у старадаўніх паштальёнаў. І гэта яшчэ не ўсё цікавае, што напісаў Ваня. Але давайте працягнем пасля мультфільма. Усе ж яго чакаюць. Так і зробім. Сябры, мультик. І ты, Ванечка, яго таксама паглядзі. Ну, працягнем чытаць ліст ад Вані з Гародні. Абавязкова. А для тых, хто толькі што далучыўся, нагадаем, сёння сусветны дзень пошты. А у Вані бацькі якраз на пошце і працуюць. І ён столькі ўсяго ведае. Усё цішэй, чытаю. На змену ганцам прыйшла паштовая служба. Яна з'явілася на тэрыторыі нашай краіны яшчэ ў 17 стагоддзі. Гэта 400 гадоў таму? Так, правільна. Ого, так даўно. Першы паштовы шлях праходзіў праз Магілёў і Мінск да Вільні. Класна, праз наш Мінск праходзіў. Паштовыя станцыі былі таксама ў Мсціславе, Магілёве, Барысаве, Смілавічах, Радашковічах і Маладзечне. Сябры, хто жыве ў гэтых гарадках? Чулі? У вас былі першыя паштовыя станцыі. Карэспандэнцыя адпраўлялася раз на тыдзень. З Магілёва да Вільні лісты даходзілі за 2 тыдні. Так доўга. А ты што думала? Раней жа не было машын і самалётаў, толькі коні. Правильно, Вара. Пошту развозили на каретах, ехали и днем, и ночью, и спынялись только для отпочинку и змены коней. Средняя хуткость 10 километров в годину. Ну так, конікі ж не жалезныя, ім адпачываць трэба. Калі проклали чыгунку, з'явіліся паштовыя вагоны, и пошты стали перевозить болей. А першая белорусская паштовая авиалиния проходила по городах Минск, Глузк, Барычы, Мазыр. Дзяўчынкі і хлопчыкі, якія жывуць у гэтых гарадах, мусяць вельмі ганарацца. А калі з'явіліся паштовыя скрыні? Лісік, глянь, ці напісаў пра гэта Ваня? Зараз. Написал. Першую паштовую скрыню установили 200 гадоў таму. Спачатку яны былі драўлянымі і лёгка загараліся. Таму пазней пачалі рабіць скрыні чыгунныя. Правда, яны былі занадта масіўнымі. Адна магла важыць до 49 кілаграмаў. Ого! У выніку сталі прымяняць лягчэйшы метал. А 100 гадоў таму канструктор Павел Шабараў придумаў паштовую скрыню з акенцамі і дверцамі ў дне. Яны ёсць і сёння. Я бачыла такую скрыню каля нашай пошты. І я таксама. А вы, сябры?
О, усе бачылі. І цяпер, дзякуючы Вані, мы ведаем, што яе прыдумалі 100 гадоў таму. Гэтыя скрыні тады былі паўсюль, на вуліцах, у канторах, крамах. Быў час, калі ў Мінску іх вешалі нават на грамадскі транспарт, аўтобусы і трамваі. Ой, як жа цікава было раней. І зараз цікава. Глядзі, як пошта змянілася. Адзін інтэрнэт чаго варты. Так, электронныя лісты даходзяць у момант. Але ўсё роўна карысна было даведацца, з чаго ўсё пачыналася. Дзякуй табе, Ванечка, за такі цікавы расказ. Вялікі дзякуй. Я сёння ж напишу лісты ўсім сваім сяброўкам, а іх у мяне прыкладна 100, не, ці нават 200, і закіну ўсё ў скрыню. Яна мусіць не змесціць столькі. Змесціць, як миленькая. Ну, а зараз яшчэ адзін мульцік. Называецца «Па слядах брэменскіх музыкантаў». Глядзіце яго уважліва, бо пасля будзе віктарына па ім. Сябры, не хвалюйцеся, мульцік яшчэ не скончыўся. Зараз будзе працяг. І віктарына таксама, толькі пазней. Просто наша Кася хацела нешта важнае вам сказаць. Так хацела, што нават мульцік спыніла. Ну, гавары хутчэй. Ой, сябры, па-першае, вы падрыхтавалі ручкі і паперу, каб запісаць пытанні? Калі не, хуценька гэта зрабіце. А, вось чаму ты так хвалявалася. Малайчына, клапатлівая. І гэта яшчэ не ўсё. Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі будзеце глядзець зараз працяг, звярніце увагу на інструмент, на якім іграла прынцэса. Даю падказку. Гэта не піяніна і не раяль. А што? Падумайце уважліва. Ці спытайце ў старэйшых, калі не ведаеце. Ну, гэта ўсё. Всё. Тады ўключаем далей. Ну а зараз абяцаная віктарына па мульціку па слядах брэменскіх музыкантаў. Кожны з нас падрыхтаваў сваё пытанне. Вы павінны будзеце адказаць на ўсе 3. Вара, задавай першае. Добра. Записывайте ці запамінайце. Дзе у сышчыка быў схаваны фотоапарат? Я памятаю. Маўчу. Цяпер другое пытанне ад Лесіка. Задавай. Задаю. Куды трапіў вартавы, калі падляцеў ад выбуху? Вельмі смешны момант, бо ён трапіў. Кася, ты чаго? Прабачце, захапілася. Сваё пытанне лепей задавай. А яно такое. На якім інструменце іграла прынцэса ў палацы? Памятаеце? Я падказвала вам. Гэта не піяніна і не раяль. Калі вы адкажаце на ўсе 3 пытанні, Абавязкова намалюйце хаця б адзін малюнак па гэтым мульціку. А потым дасылайце ўсё нам па адрасах электронным dobraranok.tv@gmail.com. Ці па паштовым 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добраранок». І ў адным з нашых будучых добраранкаў мы назовем правільныя адказы і пакажам усе малюначкі. А аўтары самых правільных адказаў і самых лепшых малюнкаў нават стануць пераможцамі. таму пішыце і малюйце. Мы чакаем. А наша праграма, на жаль, падышла да завяршэння. Да пабачэння, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым добраранку! А на заканчэнне вясёлая песенька ад Буронкі Дашы. Спяваем і танчым усе!